Вітанне, з вами Аксана Вечар і нацыянальны хіт-парад у эфіры Беларусь 3. Спеўную карціну свету беларусаў спрадвеку складалі рэчы і з'явы, якія былі вакол. Гэта і жывыя істоты, і рэчы, якія адухаўляліся. Адшукаем іх у кампазіцыях выканаўцаў нашага музычнага спаборніцтва, але спярша назавем тых, хто пакідае хіт-парад. І першы развітваемся са спявачкай Уладай і песняй «Хацеў мілы». Хацеў мілы чарнабровы мяне замуж взяці, а я яму адказала: я не умею жаті, я не умею жаті, снапочки вязати, толькі умею, мой миленький, хорошо плясати. Я не умею жаті, снапочки вязати, толькі умею, мой миленький, хорошо плясати. Понеделок, день без дел, я не буду жаті, зрабі мілы халадок, я буду ляжаці. А ў аўторак снапаў 40 я за дзень звязала, вечарочкам халадочку трошкі паляжала. А ў аўторак снапаў 40 я за дзень звязала, вечарочкам халадочку трошкі паляжала. А ў сярэду рано ўстала, снапочак звязала, жыта добрае ўрадзіла, сярпочак зламала. А ў чацвер цэлы дзень на кірмаш хадзіла, за 3 грошы цалкавых сярпочак купіла. А ў чацвер цэлы дзень на кірмаш хадзіла, за 3 грошы цалкавых сярпочак купіла. Сярод рэчаў, пра якія разважалі і спявалі нашыя продкі, вядома, былі і стравы. Праўда, калі заставаліся рэшткі ежы пасля вячэры, то казалі, што заўтра будзе дрэннае надвор'е. Вось і Сергей Славянскі прагназуе, што на вуліцы будзе грымата. Яго мы таксама адпраўляем адпачываць. На вуліцы грымата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Жонка мужа продала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала, жонка мужа продала. З соллю звязана шмат прыкмет. Мяркую, што вы ведаеце, калі прасыпаць соль, то гэта да сваркі. А яшчэ кажуць, калі забыцца паставіць соль на стол, то гэта да хваробы гаспадыні. Магчыма, таму лірычная гераіня ў наступнай песні і клапоціцца пра сваю маці. А мы хвалюемся за Лізавету Мею, якая таксама пакідае нашу вакальную абойму. Ці я ў цябе, мая мамка, не дзіця была, што ж ты мяне супраць ночкі ой, шлееш прочкі? Людзі сачылі за паводзінамі хатняй жывёлы. Лічылася, калі котка лезе на печ пагрэцца, то будзе снег. А калі зіма багатая снегам, то лета будзе з хлебам. Праўда, песня ў выкананні Тэа і Аляксандра Сухарова «На дварэ сняжок», відаць, падалася вам не такой актуальнай. На двары сняжок, сняжок, а у хаты слядок, слядок. А хто ж яго наслядзіў, там Іваначка хадзіў. Oh yeah. Сам ён маладзенечкі, конік вараненечкі. Кудры завіваюцца, дзеўкі заглядаюцца. Гей! Шабидабидабапам, Шубі-дубі-дубі-вап-пам, шубидубидубапам, шубі-дубі-дубі-вап-па-па-па-пам, шубидубидубапапапапам. шубі-дубі-дубі-вап-па-па-па-пам. Yeah. Іванка гару капаў, чорну сцежачку топтаў. Да манечкі ходзячы, гасцінчыкі носячы. Стук ды стук у акеначка, ці дома паненачка? Адчыні, дзяўчыначка, на табе гасцінчыка. Yeah. Шпілечак і іголачак, Залаты пярсцёначак. шубі-дубі-дубі-дубі-дубі, шубі-да. Бам-бам-бам-бам, Значнае месца ў жыцці добрага гаспадара займала хата, а пачыналася ўсё з выбару месца для будаўніцтва. Людзі верылі, што нельга будавацца там, дзе ўжо разбурана сядзіба або згарэла хата. І хоць Алена Грышанова на гэтую тэму заспявала трэк «Каля майго церама», але і ёй мы кажам да пабачэння. Каля майго церама, каля майго церама, каля майго новага, бітая дарожанька, тайная сцяжыначка. Там ішлі малойчыкі, там ішлі малойчыкі, граючы ў гуселькі, песенькі спяваючы, дзевак засыпаючы. Як зачула дзеўчына, як зачула красная, седзячы ў цераме, шыючы кашулечку. Са старажытнасці чалавек звяртаў увагу на тое, што адбываецца вакол яго. Сачылі за тым, напрыклад, каб незнаёмы чалавек не загаварыў чарку, таму не бралі яе з чужых рук. Нам жа можаце давяраць, сябры, бо мы благога не параем. І зараз прапануем паслухаць пяцёрку добрых выканаўцаў, якія жадаюць патрапіць у топ-10 нацыянальнага хіт-парада. І першай паспрабуе вярнуцца Яўген Доліч з кампазіцыяй «Ой у дуброве». Ой, у дуброве каля дорожки с милой гуляли до самой ночки. Мы там гуляли, мы там ходили, об нашем счастье все говорили. Мы там гуляли, мы там ходили, об нашым шчасці ўсе гаварылі. Усе гаварылі, што нарабіла гэта каханне. Мы там гулялі аж да світання. Салоўка ціўка ўраз апала, і развітання пара настала. Салоўка ціўка ўраз апала, і развітання пара настала. Прыйшлі да хаты, усе моцна спалі, толькі салоўкі тут шавяталі. Дзяўчына кажа: баюсь, матулі, як зайсці ў хату, каб не пачулі. Дзяўчына кажа: баюсь, матулі, як зайсці ў хату, каб не пачулі. О, не пачулі. Чаго баішся, сама не знаеш, свайго мілога моцна кахаеш. Твая матуля калісь кахала, да позняй ночкі з таткам гуляла. Твая матуля калісь кахала, да позняй ночкі з таткам гуляла. О, гуляла. Чалавек вельмі уважліва сачыў за паводзінамі хатняй жывёлы, бо гэта паказвала і на надвор'е. Калі куры вельмі актыўна шукаюць спажыву ў траве, то хутка пойдзе дождж. А што яшчэ заўважыла ў паводзінах курэй Марына Бараноўская, зараз пачуем. Куры мае куры, куры чабатуры, быў у мяне чалавек, ды маёй натуры. Гарэлкі не піў бы, тытуню не нюхаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў. Гарэлкі не піў бы, тытуню не нюхаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў. Ой, дажаны Божа, вечара даждаці, бо пайду я да кумы, здароўя пытаці. Як прыходжу да кумы, а кума не ўмыта, чаму ж у цябе, кумка, шыбачка пабіта? Як прыходжу да кумы, а кума не ўмыта, чаму ж у цябе, кумка, шыбачка пабіта? Была ў мяне кумка, курачка пужліва, кум яе спалохаў, шыбачку пабіла. Цяпер жа я, кумка, табе прызнаюся, што 10 гадочкаў з кумам я люблюся. Калі каровы ідуць цераз поле, апусціўшы пысу ў траву, то будзе цяжкая зіма. Калі не хочуць з поля ісці дадому, то чакай слоту. А калі весела шпацыруюць, то надвор'е будзе добрым. Прапануем вам трэк «Цераз поле» у выкананні арт-медыа-гурта «Беларускі гасцінец». Цераз поле шырокае працягнена нітка, чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка. Чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка. Чом да мяне не прыходзіў, калі ж я чакала. Пачакай да ранку. Калі ў старажытнасці будавалі драўляны мост, то ўважліва сачылі, каб бервяно не пакруцілася супраць сонца. Яго нельга было выкарыстоўваць, бо на гэтым месцы павінна было здарыцца няшчасце. Спрабуе патрапіць у дзесятку лідараў Алеся Дзяржавец з кампазіцыяй «А ў масце, масце». А ў масце, масце, сон трава расце, а ў масце, масце, сон трава. Жоўты красачкі, аднагодачкі, жоўты красачкі, аднаго. Аланькаўскія добры жоначкі, аланькаўскія добры жон. Дзе сцінкі чуюць, там і начуюць, дзе сцінкі чуюць, там і нач. Дзе гарэлачку, там нядзелечку, дзе гарэлачку, там нядзель, дзе салодкі мёд, там і круглы год, дзе салодкі мёд, там і год. А дзе квасіны, там не часіны, ай-яй. А ў масце, масце, сон трава расце, ай-яй. Нашыя продкі ва ўсім бачылі чараўніцтва. Напрыклад, калі будавалі хату, то пад першы вянок бярвенняў у кутах клалі каменне са старое хаты. А асцерагаліся і ведзьмароў, якія могуць падкласці замест яго прусака або галаву пеўня, што магло наслаць хваробу на гаспадароў. Нашых чараўніц з аднайменнага ансамбля можна не баяцца і галасаваць за песню «Зялёная рута». Ой, зялёная рута, ой, зялёная рута, каля плота стаяла, каля плота стаяла, каля плота стаяла, каля плота, каля плота. Як бачыце, беларускія сяляне карысталіся народнай мудрасцю і назіраннямі за пэўнымі рэчамі. Практычныя парады былі і ў народных песнях, якія ў сучаснай апрацоўцы сёння размясціліся ў дзесятцы шчасліўчыкаў. Давайте з імі знаёміцца. І адкрые сёння наш хіт-парад ансамбль «Наследие» з трэкам «Доля моя», дзесяты радок. А что же мне молодой робить? Почем милый гулять и ходить? Ой, доля ты, доля моя, Почем милый гулять и ходить? Ой, доля ты, доля моя, Почем милый гулять и ходить? Ой, пошла я суседку пытать, Ой, як же мне мило галякать? Ой, доля ты, доля моя, Ой, як же мне мило галякать? Ой, доля ты, доля моя, Ой, як же мне мило галякать? Ой, доля ты, доля моя, Ой, доля ты, доля моя. Перевернешь кожушину до горы, а на ноги надевай рукавы. Ой, доля ты, доля моя, а на ноги надевай рукавы. Ой, доля ты, доля моя, а на ноги надевай рукавы. Дома лягай на перину спати, а як прийде, починай лякати. Ой, доля ты, доля моя, а як прийде, починай лякати. Ой, доля ты, доля моя, а як прийде, починай лякати. Ай, доля ты, доля моя, Ай, доля ты, доля моя. Прийшов милий у 2 часа ночі, криком кричить, вечера хоча. Ой, доля ты, доля моя, криком кричить, вечера хоча. Ой, доля ты, доля моя, криком кричить, вечера хоча. Я вилажу із перини, як з крильця, а мой милий повалився із крильця. Ой, доля ты, доля моя, а мой милий повалився із крильця. Ой, доля ты, доля моя, а мой милий повалився із крильця. Ой, доля ты, доля моя, Ой, доля ты, доля моя. А я стала до горы ногами, полез милый аж до печь до мамы. Ой, доля ты, доля моя, полез милый аж до печь до мамы. Ой, доля ты, доля моя, полез милый аж до печь до мамы. Треба, синку, дома ночувати, то нічого не буде лякати. Ой, доля ты, доля моя, то нічого не буде лякати. Ой, доля ты, доля моя, то нічого не буде лякати. Беларусы, калі займаліся побытавымі справамі, то заўсёды звярталі ўвагу на прыродныя аб'екты, каб змагацца са стыхіяй. Наступная песня акурат пра рэчку і дубы каля яе у выкананні Валянціны Альшанскай. Яна сёння дзявятая. Каля рэчанькі два дубочки, каля рэчанькі два дубочки. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Першы кажа, я люблю, першы кажа, я люблю. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Другі каже, я возьму, другі каже, я возьму. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Третій Калі дуб быў сімвалам мудрасці, то асіна ў карціне свету беларусаў лічылася благім дрэвам, бо трасецца як нячыстая сіла. А вось вярба сімвалізавала абнаўленне прыроды і яе адраджэнне пасля доўгай зімы. У розных рэгіёнах казалі, што вярба адлюстроўвае сонца або надзею на вечнае жыццё. Якой думкі прытрымліваецца Тацяна Глазунова, зараз пачуем. Кампазіцыя «Стаіць вярба» на восьмай прыступцы. Стаіць вярба у канцы сяла, на той вербе тры кветачкі. Пад вярбаю, а тры дзевачкі, тры дзевачкі, тры малойчыкі. Адзін кажа, я Лесю люблю, я за Лесею паўсюды пайду. Другі кажа, я Рыну люблю, я за Рынаю па сена пайду. Трэці кажа, я Сіну люблю, я за Сінаю я жаці пайду. Стаіць вярба у канцы сяла, на той вербе тры кветачкі. Пад вярбаю, а тры дзевачкі, тры дзевачкі, тры малайчыкі. Дзмітрый Качароўскі трэці тыдзень на сёмай пазіцыі, а лічба 7 таксама мела сакральны характар. Нездарма яна сустракаецца і ў казках, і ў старым запавеце, бо Бог стварыў зямлю за 6 дзён, а на сёмы вырашыў адпачыць. Давайте не будзем адпачываць, а актыўней галасаваць за Дзмітрыя, каб ён падняўся яшчэ вышэй. А пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила яна за три города, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную жену, Бог ему дал, умную жену, Бог ему дал. В першым городе дался пану я, Бог ему дал умную жену, Бог ему Гэткім чынам людзі са старажытнасці звярталі ўвагу і на лік, напрыклад, на колькасць тых ці іншых рэчаў або з'яў. Мы звычайна звяртаем увагу, колькі прыступак згубіў у нашым хіт-парадзе той ці іншы артыст. І ўжо ніяк нельга было падумаць, што сёння падзеннем тыдня стане песня «А богатыра» у выкананні майго калегі Дмітрыя Карася. Няхай ён выбачае, але сёння толькі шосты радок. А богатира була одна дочка, ноги як волоки, очі як сороки, ой, само як сова. Батько її бив, ой, бив давучи, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Вона і за зла спатоньки лягла, устала раненько, умилась біленько, ой, дай поснідала. І з'їла вола, ще й був барана. 70 поросят, 4 бочки каші, ой, де не наїлася. Пэўна, працавітая дзяўчына, калі так пад'ядае. Калі вы пад'язджаеце да вёскі і бачыце, што гумно ці свіран пабудаваны з сухастою, то гэта не выпадкова. То і рабілася, бо гаспадары лічылі, што так не будуць вадзіцца мышы. Што убачыў Владзімир Аўчук, калі паехаў да сяла, даведаемся з аднайменнай кампазіцыі. Пятае месца. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весело, каб наше село весело жило, каб наше село весело жило, каб наш каравай смачный быў, каб наш каравай смачный быў, каб наш карагод добрым быў. Эх! Каб наш каравод добрым быў, каб наш малады весел быў, каб наш малады весел стаў, бо да сябе дзейманьку ён взяў. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, зайграй, дудачка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Магічнай сілай надзялялі і прылады працы. Перад тым, як аддаць сякеру цеслі, 3 разы сек дрэва сам гаспадар і пачынаў маліцца. Святлана Шыманская ж заклікае: «Ой, не рубайце ў полі таполі». Вы гэта пачулі і з апошняй пазіцыі. Яна заскоквае ажно на чацвёртую. Віншуем! Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где? Мой милый где? Мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне, малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне, малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля рэчанькі, клікну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Многія назвы вёсак пайшлі ад прыродных аб'ектаў. Напрыклад, Зарэчча або Парэчча ад ракі, Загор'я або Горкі ад гары. Якраз песню «Ой на горцы» зараз і заспявае дуэт Настасі Рачыцкай і Аляксандра Плацінума, што вяртаюцца на п'едэстал нашага музычнага спаборніцтва. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, рай, рай. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорний борови, ой-яй-яй. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорний борови, ой-яй-яй. Ріду рай, ріду рай, ріду, ріду, ріду рай. Ріду рай, ріду, ріду рай, ріду, ріду рай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша вали пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темний, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Ёсць і такое павер'е, што калі з поля звозяць снапы, то нельга нічога есці. Маўляў, тады мышы будуць таксама грызці хлеб. Магчыма, таму лірычная гераіня з наступнай кампазіцыі апынулася ў чыстым полі. Як вы маглі здагадацца, на другой прыступцы сёння спявачка Кейсі. В чистым поле. Можна зрабіць выснову, што селянін з вялікай павагай ставіўся не толькі да прыродных з'яваў, але і да звычайных побытавых рэчаў. Гэта карціна уяўленняў і склала менталітэт беларусаў. А нашу турнірную табліцу склалі лепшыя песні гэтага тыдня. Давайте ўзгадаем, як размеркаваліся іх выканаўцы з 10 пазіцыі па другую. Что же мне молодой рабіць? Пачаў мілы гуляць. Ансамбль «Наследие», 10. Доля ты, доля моя, пачаў мілы гуляць і хадзіць. Ой, доля ты, доля моя, пачаў мілы гуляць і хадзіць. Ой, пошла я суседку пытаць, ой, як жа мне мілага лякаць. Ой, доля ты, доля моя, ой, як жа мне мілага лякаць. Каля рэчанькі два дубочкі. На дзевятай прыступцы Валянціна Альшанская. Дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудоечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Стаіць Таццяна Глазунова, восьмая. у канцы сяла, на той вербе тры кветачкі. Пад вярбаю, а тры дзевачкі, тры малойчыкі. Пана Олега умная жена. На сёмай прыступцы ізноў Дзмітрый Качароўскі. Ну, Бог яму даў умную жану. Загубила яна да тры горада, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Батько її Дзмітрый Карась, шосты. Чи прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, та й не навучив. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка. На пятай пазіцыі Уладзімір Аўчук. Весяло, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Вой, не рубайце ў Святлана Шыманская на чацвёртым месцы. Давайте мяне па няволі, узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, Трэця Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум. на песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. В чистым На другім радку спявачка Кейсі. Темная ножка, молоденька, дробные дожди. Наступная артыстка вось ужо месяц не аддае нікому першае месца. Магчыма, яна сабралася ісці на рэкорд нашага вакальнага марафону. Мяркую, нашы заўсёдныя гледачы здагадаліся, што размова ідзе пра Алену Шэўчык і трэк «Ой, дзеўкі». Ну, раз вы так упадабалі гэтую песню, то паслухаем яе яшчэ раз і віншуем з заслужанай перамогай. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не Прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь 3». Усе прыкметы і з'явы, пра якія мы сёння згадалі, з цягам часу увасабляліся ў моўную карціну свету беларусаў. А словы ператвараліся ў песні, з якімі мы працягнем вас знаёміць праз тыдзень. Да сустрэчы!